засяяло світло. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. У городі Кафарнаумі Єсус увайшов у шабат у синагогу і навчав. І здивлялися вученню Ягоному, бо Йон вучив їх, як той, хто має уладу, а не як книжники. І був тоді у синагозі чоловік, опанований нечистим духом, який закричав: «Що тобі до нас, Єсус Назаранин? Ти прийшов загубити нас. Ведаю тебе, хто ти, святий Божий». Але Єсус заборонив йому, кажучи: «Змовкни і вийди з його». І тоді дух нечистий, тарганувши його і закричавши моцним голосом, вийшов з його. І здивилися всі так, що питалися один у одного, кажучи: «Що це? Нове вчення, яке має моц, і он і духом нечистим загадує, і вони слухаються його». І одразу розійшлася про його чутка по всій в околиці Галілеї. Это слово Пана. Злюблені парафіяні, сьогоднішнє Євангеліє показує Єсуса Христа, який проповідує Боже Слово і виганяє злого духа, має моц, выразную моц, где чуем, что все дивятся, что это за новое учение, приказывая злым духом, и на его слухаются, и выходят з опантанних. Але, видите, цікавим елементом в сьогоднішній Євангелії фактично з'являється тоє, що місце, у яким Єсус Христос виганяє злого духа. Это синагога. Синагога – это место молитвы. Можем сказать, что человек, який пришел на молитву, был опантаний злым духом. Часом можно задать питание, чи не является это парадокс некий, да? Человек приходит до Бога, має прагнення молитви, ну, принаймні так знаружи это виглядає все, а фактично отримлюється так, що він опантаний злим духом, якого Христос виганяє. Чому так буває, що чоловік, опантаний злим духом, може прийти навіть у святиню, робити, ну, принаймні, від, що молиться, тривати на молитві, бути у набоженстві, а історія навіть веде такі моменти, що навіть комунію святую мог приймати, і одночасово він опантаний злим духом. Видите, у житті чоловіка вельми важно убачить, що він з'являється особою, яка має тіло і має душу. І чоловік має свободний вибір, здольний вибирати, приймати рішення. Це Божий дар, який дадений чоловіку. І у своїх рішеннях вельми часто буває так, що чоловік наружі нібито заховує вірність Богу, але у своїм внутрішньому виборі сам селекціонує, что доброе для меня, что кепское, что правильное, а что неправильное. І приймаю рішення, з гэтага навчання Єсуса Христа я беру, а ось гэтай речі мені не підходять. Тобто я становлюся тим і критиком, і тим авторитетом, який вибирає, що у моєму житті буде правильним, а що неправильним. А слово Єсуса Христа, ну, що слово Єсуса Христа? Він говорив до народу іншого, а у нас уже 21 век. І, видите, такий підход вельми часто покидає лазейку для злого духа. Тому що Божє Слово, воно завжди незмінне. Божє правило, воно так само незмінне. Я можу від цього правила дійти, але тоді є і наступство цього правила,
І атрымліваецца, можа атрымацца так, што, напрыклад, нібыта чалавек прыходзіць наружным чынам у святыню і можа аказацца, што рэгулярна ёсць на эўхарыстыі, напрыклад, да, а чалавек ввогуле не пад дзеяннем Святога Духа. Таму што ягонае рашэнне, прыняцце рашэння, дзеянне, унутраныя погляды вельмі часта супярэчаць альбо блытаюцца з Божымі прыказаннямі і з прыказаннямі, якія Богу не належаць. Видите, сатана з'яўляецца духам, ён з'яўляецца анёлам. І мы з гісторыі Бібліі ведаем з навучання Касцёла, што сатана быў добрым духам, Люцыфер быў вельмі прыгожым духам, быў анёлам. Але праблема ў тым, што ў пэўным моманце збунтаваўся. Праблема ў тым, што ў пэўным моманце захацеў быць незалежным ад Бога і свае дыктаваць правілы і аддзяліўся ад Бога. І мы ведаем наступства гэтага, што кінуўшы Бога, менавіта стаў злым духам. Кінуўшы Бога, ён увайшоў у тое, што з'яўляецца зло. Сёння бачым, што у Євангелії чуємо слово Ісуса Христа «дух нячисты», дух, які не живе тим, що Божие. Видите, можна паддавацца спакусе такого злога духа, дзе, так як узгадаў на пачатку, самім прымаць рашэнне, што для мяне з'яўляецца чыстым, а што нячыстым. І ведаеце, часам бывае так, што чалавек разважае ў сваім жыцці, што я хожу ў святыню, прыхожу да споведзі, да святой камуніі часам, да, але, напрыклад, рашэнні, которые прымаю, яны абсалютна пярэчаць Божаму прыказанню. Напрыклад, я не супраць забойства. Напрыклад, я ўсхвальваю, а чаму правільнае рашэнне. І гэта можа кранацца сферы прыватнай, сферы грамадскай, што, да, рашэнне таго чалавека было правільна, прыняў рашэнне забойства, прыняў рашэнне пагарды, альбо прыняў рашэнне здзеку. І, напрыклад, да, я падтрымліваю гэта, а Христос гаворыць: любі, не забівай, шануй. Адзін з нашых святароў у Рыме, карыстаючыся бібліятэкай, знайшоў такую кнігу, якая называлася «Біблія сатаны». Оказывается, ёсць такая кніга, я калісьці нават гаварыў, дзяліўся гэтым. Ён гаворыць, узяў эту кнігу ў рукі, аж з дрыготкімі рукамі, гаворыць: ну цікава, што там будет написано. Ну, і гаворыць, пашлі такія думкі. Ну, конечно, праклінай, забівай, грашы, нішчы. І гаворыць, якое было маё здзіўленне, калі я адчыняю эту Біблію, а там написано так: калі хтосьці цябе любіць, і ты яго любі. Але калі хтосьці цябе ненавідзіць, і ты чыні падобнае. А што гаворыць Евангелие? А Евангелие гаворыць: любіце ворагаў вашых, прабачайце ворагам вашым. Таму што ёсць позірк намнога далейшы, бо сатана забойца. Евангелие гаворыць выразна: сатана забойца. І сатана, забіваючы, таксама з'яўляецца хлусам, той, который спадманвае. Паглядзіце нават першы грэх Адама і Евы, дзе сатана мешаіць праўду з фалшам. Ці сапраўды Бог забараніў вам есць з усіх дрэваў у раі? Хаця добра ведае, што Бог забараніў есці толькі з аднаго дрэва. Але ўжо ў пытанні крыецца падман і змешваецца праўда з фалшам, каб увесці чалавека ў зман. Сатана з'яўляецца духам інтэлігентным, і ён ведае, як звесці чалавека. І ведаеце, а што важна ў гэтым? Можна паглядзець, што калі ў маё жыццё пачынаюць урывацца падман, то есть калі я паддаюся дзесьці праўдзе, а дзесьці хлусне, то это таксама ўжо дзеянне абсалютна небожае. Часам праз такія невялікія капканы сатана можа уцягнуць у штосьці большае, дзе пачынаецца пярэчыць Божым праўдам, Божым запрашэннем, дзе Бог гаворыць: любі Бога свайго ўсім сваім сэрцам, ўсёй сваёй душою, а бліжняга як сябе самога. І часам можа дайсці да таго, што ў пэўным моманце, напрыклад, вартаснасці, каштоўнасці матэрыяльныя набіраюць намнога большай вартаснасці, намнога большая патрэбы, чым ввогуле каштоўнасці духоўныя, так як быццам бы чалавек меў бы вечна жыць у зямлі, на зямлі. Да. Адна з такіх вельмі небяспечных спакусаў, якая можа нуртаваць у сэрцы чалавека і часам нуртуе, это тое, што я буду жыць доўга.
Ідыце, да, чалавек павінен будаваць планы, чалавек павінен будаваць перспектыву, але это может быць спакусай, што я буду жыць доўга, а таму я забяспечу свой матэрыяльны быт, бо буду жыць доўга. А нават калі забяспечыш свой матэрыяльны быт на доўгія гады, прыйдзе момант, калі прыйдзецца расстацца з целам, а сустрэцца з Богам. І менавіта чалавек, які ў Богу не пакладае надзеі, это найлепшы выйгрыш сатаны. Это найлепшы капкан. Паглядзіце, што вельмі часта чалавек не жадае думаць пра Бога, і гэта абалдзенны выйгрыш сатаны, назовём это так. Таму што чалавек ввогуле не задае пытання, хто такі Бог, а неяк там будзець. Людзі паміраюць, адыходзяць неяк будзець, потом буду думаць пра эту рэч. Гэта выйгрыш сатаны, таму што Христос гаворыць, ніхто не прыходзіць да Бога айца інакш, як толькі праз мяне. Я з'яўляюся брамай, гаворыць Езус Христос. Я з'яўляюся дарогай, праўдай і жыццём. Сатана хоча ад гэтага адвесці. І нават у сённяшнім пытанні, которое ставіць Езусу Христу, ёсць вельмі інтэлігентнае разыгранне, так скажам, гэтых слоў. Ведаем, што табе да нас, Езус Христос, Назаранін? Ты прыйшоў загубіць нас. Ведаю цябе, хто ты, святы Божы. Да, называю Езуса Христа па праўдзе, святы Божы, ты прыйшоў загубіць нас, так як выйдзе адсюль, гаворыць сатана Божаму сыну. І, конечно ж, сатана заўсёды так будзе звяртацца, таму што Божы сын не згаджаецца з ягонай хлуснёй, неправдай і з тым, што забойца не дазваляе забіваць чалавека, бо Езус Христос чалавека любіць. Але гэты момант таксама з'яўляецца вельмі важны, што калі чалавек у сваім жыцці больш пачынае прыслухоўвацца уласнаму рашэнню, што для мяне добрае, што кепскае, селекцыянуючы тое, што да чаго запрашае Бог, то можна ўвайсці ў вельмі небяспечную спакусу. Ёсць пэўнае правіла, праўда, аб'ектыўная, незалежная ад нас, якую усталяваў Бог. І трымацца гэтага правіла вялікая мудрасць. Это правіла любові да Бога і бліжняга і правілы Божых загадаў. Менавіта гэта надзейная дарога, да которой запрашае Христос. Калі глядзець на Святое Пісанне, ёсць у Святым Пісанні выразныя моманты, дзе Христос не ўваходзіць у вялікі дыялог з сатаной, але выразна прыказвае: выйдзі, пакінь і гэтак далей. І Святое Пісанне гаворыць, што сатана адыдзе ад чалавека, калі яму выразна супрацівіцца і паставіць вернасць Богу на першым месцы. Конечно, у гэтым кантэксце варта ўзгадаць, што надзейнай зброяй перад спакусамі злога духа заўсёды з'яўляецца Божае Слова. Заўсёды з'яўляецца Святое Пісанне, Слова Езуса Христа, якое мы чуем, і якое не толькі чуем, але якім жывём. Менавіта Слова Божае, яно пранікае ў нашае сэрца і робіць унутраны падмурак нашага жыцця. І тады сатана не мае доступу, калі я давяраю Езусу Христу і ягонаму Слову. Надзейным месцам, калі ў жыцці паяўляецца памылка, і чалавек ўсё ж такі робіць крок, незгодны з Божым прыказаннем, надзейным месцам з'яўляецца сакрамент споведзі. Калі я, схіляючы калена, прашу Бога аб прабачэнні, таму што саграшыў, памыліўся, выбраў не тое, што правільнае, не тое, што Божае, і гэта таксама закрывае сатане доступ да чалавека, бо праз такое дзеянне у сакраменце чалавек выказвае давер Богу, прымае рашэнне жыць па-божаму, нават тады, калі здараецца знову упасці. Выдаецца, што гэты момант ён з'яўляецца вельмі важны, таму што часам праз свой унутраны выбар, сваё рашэнне я адкрываю прастору на злога духа. І важным з'яўляецца памятаць аб тым, што ўвайсці ў гэтую прастору чалавек можа сам, але выйсці з яе сам не можа. Выйсці з гэтага можа дапамагчы толькі сам Бог, Езус Христос, который чалавека любіць і который дае жыццё вечнае. Вельмі важна памятаць аб гэтым, што гаворачы аб Божай любові, не можна забывацца, што ігнаруючы гэтую любоў, я магу трапіць у іншы капкан сатаны,
дзе магу страціць намнога больш, жыццё вечнае. Разважаючы на гэтую тэму, варта ўбачыць, ці выпадкова не стаўлюся я лёгка альбо так павярхоўна да справы веры сваіх адносінаў з Богам, да адносінаў з Божымі прыказаннямі, дзе часам можа быць так, ведаю прыказанні, нічога, зламаю адно, другое, паспавядаюся і гэтак далей. Ці выпадкова не паддаюся лёгка ў гэты капкан, дзе магу сам адкрыць прастору на тое, каб злы дух у маё жыццё ўвайшоў, а ён, яшчэ раз узгадаю, з'яўляецца забойцам, як гаворыць Святое Пісанне. Узлюбленыя, няхай сённяшняе Божае Слово будзе нам запрашэннем да такой сталай унутранай працы і ахвоты быць вернымі Езусу Христу на ўнутраным грунце, дзе прымаюцца мае рашэнні вернасці Богу, вернасці прыказанням Божым, дзе ва ўнутранай сферы я не стараюся селекцыянаваць Божыя прыказанні, што мне падыходзіць, а што не падыходзіць, толькі прымаю навучанне Божае савакупна, як гарманійнае навучанне, якое з'яўляецца дарогай жыцця. І тады, канешне, сатане не застанецца ніякага месца ў нашым жыцці, бо я поўнасцю давяраю яму. Запрашаю, каб гэтае слово дапамагло прагледзець мой унутраны мір, мае выбары, мае рашэнні, мой падыход да ўнутранага жыцця, памятаючы аб тым, што калі пакідаючы Бога, я наражаю сябе на небяспеку адкрыць унутраны мір для іншага духа, сатаны, а які з'яўляецца забойцам і можа знішчыць. Няхай у нашым сэрцы будзе глыбокі давер да Бога, бо, як гавораць многія святыя, што, канешне, у пекла трапіць намнога цяжэй, чым у неба, але таксама у нашых руках нашае жыццё. Амен.